Калі людзі чуюць маю беларускую мову, ну, яны звычайна ў шоку, а потым кажуць, што, я лепей, чымся яны, ведаю беларускую мову. Я думаю, што гэта вельмі дзіўна, калі ў адной, краіне на сваёй мове не размаўляюць. У жыцці яе проста няма. І гэта вельмі сумна. Шмат людзей так у жыцці размаўляюць на беларускай мове. Ну, гэта я так упершыню ў жыцці чую жывую беларускую мову. Беларуская мова для вас значна лягчэйшая, чымся для мяне, і таму для вас не будзе праблемай. Заўсёды важна памятаць і сваё карэнне, памятаць, што нас адрознівае пасярод іншых